Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцям, каб душою не чарствець, каб не страціць святое штосьці. Радзіма – гэта святыня, дадзеная нам Богам, яе не выбіраюць, яна нам засталася ад прадзедаў спакон вякоў, а таму любяць, як маці. Па сцвярджэнні сучасных літаратуразнаўцаў, вобраз Беларусі свайго роду мазаічнае палатно, якое складаецца з каларытных малюнкаў і вобразу малой радзімы. Практычна ў кожнага беларускага паэта ці пісьменніка, пра каго б не вялася гаворка, можна знайсці яркае паэтычнае адлюстраванне сваіх родных мясцін, той маленькай частачкі вялікай айчыны, што часам з цяжкасцю можна знайсці на геаграфічнай карце. А як да малой радзімы ставяцца сучасныя творцы, даведаемся зараз. Сёння ў рамках нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі «Маладзечны 2018» студыя МКТВ стане яшчэ адной пляцоўкай, дзе загучыць паэтычнае слова. Тут людзі, якія, не пабаюся сказаць, адказныя за тое, каб складны радок гучаў у радзіме бясконца. Паважаныя госці, фестываль хутка ўжо адгучыць у гэтым годзе, але вось якія ў вас уражанні на гэты момант? Самое лепшее ўражанне, тому что я прымаю удзел уже не першы год постоянно, потому что живу в Мінску. Мои коллеги многие приехали з розных мясцін нашей радзімы, нашей Беларуси. И, безумоўна, маладзечанская земля, она адметная тым, что тут проходят самые такие цікавыя форумы наши литературные, и в тым ліку фестиваль беларускай паэзіі, песні, Купалаўскае свята, Богдановичаўскае свята, іншыя творчыя мерапрыемствы. І заўсёды яна прыцягвае сваёй гасціннасцю, сваёй прыгажосцю, таму што зямля падарыла многа таленавітых людзей, і сюды кожны прыязджае і са сваёй радасцю, і каб напоўніць сваё сэрца, сваю душу новымі, цікавымі пачуццямі, думкамі, натхненнем. Наколькі важна вот так сустракацца, абменьвацца творчасцю, ідэямі? Вы ведаеце, сёння ў Маладзечна кожны з нас ехал з кавалачкам у сэрцы малай радзімы. А калі ўсё склалася ў гэтай прыгожай залі, мы убачылі заможную, вялікую, прыгожую нашу дзяржаву, свабодную Беларусь. Я в сувязі з гэтым святам напісаў шмат вершаў. Адзін з іх я зараз прачытаю. Называецца ён «Мой край». Ніколі шум дубраў я не забуду. Са мною сінь вачэй глыбокіх азярных і пах чабора, што чаруе сэрца на збожжавых палетках залатых. Цябе люблю, мой край цудоўны, за харавство палёў і цеплыню зямлі. Ты быў са мною верным сябрам, куды б мае жыццёвыя дарогі не вялі. Мяне бярог, як маці, ты заўсёды, па вернай сцежцы вёў, дзе месяц захацеў. Яшчэ ў дзяцінстве помню добра, к табе я прытуліцца захацеў. І вось цяпер, калі прыходзіць сталасць, любві к табе я шчыра прызнаюсь. Жыві, цвіці, пад мірным небасклонам моя радзіма, маці Беларусь. І вы ведаеце, сёння ў зале гледачы, калі слухали наш канцэрт, слухали людзей, якія выконвалі свае вершы, была цішыня, а потым вялікія апладысменты. Гэта самае дарагое, што ёсць для душы паэта і ўсіх, хто прысутнічаў в гэтым зале. Для меня особенным является то, что я впервые на таком празднике. И надо сказать, что Союз писателей Беларуси в этом году представил все области практически, и праздник от этого, конечно, только выиграл. Мое стихотворение, которое сегодня прозвучало, оно написано как отклик на поэму Николая Мельникова «Русский крест», которая так и называется «Поставьте памятник деревне». Поставьте памятник деревне на Красной площади в Москве. Там будут старые деревья, там будут яблоки в траве. Это слова Николая Мельникова. У меня стихотворение написано было на русском языке, но вместе с нашей
витебской поэтессы Галиной Загурской. Мы перевели его на белорусский язык. И сегодня оно прозвучало, и я увидела, что очень большой отклик сердец и глаз, и подходили потом ко мне со словами благодарности, со слезами на глазах люди. Это настолько взволновало меня, это настолько глубоко потрясло, что вот оказывается поэзия сегодня способна вот так глубоко поднимать настроение у людей, поднимать их чувства, и это было сегодня очевидно. Вось аб'яўлены гэты год годам малой радзімы. Як вы лічыце, ці паспрыяла гэта таму, каб патрыятычная тэма ў вершах сучасных творцаў гучала больш яскрава? Напэўна, калі ўжо задалі вы пытанне, то я пачну з яго і скажу, што малая радзіма, гэта тое, што жыве у кожнага чалавека ў сэрцы. І калі ён ад'язджаецца да яе, калі ён ёй можа нават здрадзіць, то, напэўна, прыйдзе той час, калі ён успомніць і адчуе ў сябе ў сэрцы вось гэту пустэчу нейкую. І, напэўна, ён гэта ўсвядоміць, што радзіма ўсё ж такі, там, дзе ён нарадзіўся, тыя карані, гэта самае важнае для яго. Ось. І таму я прачытаю, напэўна, свой верш. Карані вы мае, карані, вы трымаеце дрэва рода, і не больш, і не менш, ані вы падмурак майго народа. Продкі нашы, бацькі, дзяды, засталіся нам вашы гоні і шляхі, на якіх сляды ад мінулых часоў у сёння. Кожны з вас каранём урос у глыбіні зямелькі мілай, і на тых каранях узрос нядольны народ асілак. Ну, а што датычыцца свята, якое вось штогод ладзіцца ў маладзечні, я таксама скажу, што чалавек, нагадаю, чалавек гэта духоўная істота перш-наперш. І тое, чым ён вось запоўніць гэты свой унутраны свет, вельмі важна, чым ён запоўніць, таму што напаўненне, сённяшні свет ён прапануе шмат чаго, але не вельмі добрага чалавеку. І калі ён вось напаўняецца чалавек не тым, чым патрэбна, не гэтай прыгажосцю, не прыгажосцю мастацтва і літаратурнага, і выяўленчага, і музычнага, а нечым іншым, ён таксама пасля адчуе гэту пустэчу, і ён можа і не ўсвядоміць, ад чаго яму так нядобра. Бо не хапае чалавеку. Чалавек — гэта духоўная істота, ён павінен гэтым наталяцца. Таму я зычу вось гэтаму святу, каб яно пашыралася, каб тут гучала больш паэзіі і музыкі, і менавіта паэзіі, паэтычнага ўзнёслага слова, і каб паэты тут таксама паказвалі сябе, бо яны прыйшлі менавіта ў гэты свет, каб зрабіць вось тую справу, данесці да слухача, да чытача вось гэта ўзнёслае слова, якое падтрымала чалавечае ў чалавеку. А як вы лічыце? Вось вядома, што ў рамках фестывалю праходзіць конкурс маладых выканаўцаў. Ці ёсць такая магчымасць арганізаваць і творчы конкурс сярод паэтаў? Ці гэта немагчыма, таму што кожны верш заслугоўвае ўвагі? Я думаю, што гэта, напэўна, справа ўжо тых, хто ладзіць гэты фестываль і можа зладзіць і гэты конкурс. Таму што, шмат паэтаў кажуць, што паэты часта не ўмеюць чытаць свае вершы. Так яно бывае, вось. Але тыя, хто здольны гэта зрабіць, я думаю, што яны паўдзельнічаюць у такой справе, паўдзельнічаюць. Конечно, можно конкурс, але трэба вызначаць тэму і тэксты вершаў дасылаць журы загадзя. Не просто не ацэньваць просто са сцэны, потому что гэта глыбіню пачуць. Вось хочу сказаць, сапраўды, кожнага чалавека ёсць свой пачатак. Ось, калі наша вялікая радзіма складаецца з нашых маленькіх пачаткаў, а наша літаратура, вялікая літаратура, як правіла, амаль уся это з вёсак. Мы все
вось амаль адтуль ад зямлі. Моя вёска Заброддзе, Быхаўшчына, моя радзіма, і хоць яна вымірае, там усяго 3 хаты, у тым ліку наша хата бацькоўская захавалася, куды мы прыязджаем, і 2 чалавекі всяго жывуць, і калісьці было пад 300 чалавек. Але гэта для мяне самае лепшае месца ў свеце, там вельмі хораша адпачуваецца, там вельмі добра пішацца, і ў гэтым годзе у мяне выйшла кніжка, так і называецца «Заброддзе», вершы, прысвечаныя маёй роднай вёсцы і эссе. І вось, значыць, я хочу прачытаць верш, адзін з вершаў гэтай кніжкі, якраз вось прысвечана маёй роднай вёсцы. Зноўку дома пеняцца сады, белы вэлюм ахінае хаты, вечарам ад рэчкі праз брады саванам паўзе туман пудлаты. Разліваюць трелі салаўі, гояць сэрца цнотнаю пяшчотай, месяц перапоўненай сяўні цемру абсыпае пазалотай. Мілая, радзімая зямля, дарагі, жывільны, дзіўны краю, толькі тут, што міг шчаслівы я, толькі тут душой адпачываю. І таму і ў шчасці, і ў журбе, каб мяне прывеціў і расчуліў, я часцей тулюся да цябе, як малы калісьці да матулі. І, безумоўна, вось год малой радзімы у нас аб'яўлен, это выдатна, і калі мы усе будзем надаваць увагу нашай малой радзіме, нашым вось гнёздам родавым, нашым караням, гэтым самым будзем умацоўваць нашу вялікую радзіму Беларусь. Акрамя таго, што вось скарбонка выданняў папоўнілася, якія яшчэ праекты Саюз пісьменнікаў рэалізаваў вось у гэтым годзе ўжо? У нас Саюз пісьменнікаў складаецца з аддзяленняў абласных, мінскага гарадскога, і, безумоўна, што тычыцца, напрыклад, мінскага гарадскога аддзялення, кожны год у нас выходзіць больш за 100 кніг, і 1000 публікацый літаратурна-мастацкіх выданняў не толькі Беларусі, Расіі, многіх замежных краін на розных кантынентах. Ёсць цікавыя сумесныя праекты з літаратарамі Расіі, Украіны, другіх, Турцыі, калі згадаць, вось Ірана і другіх краін, прыбалтыйскіх краін. Вось, ну і праводзяцца творчыя конкурсы. Мы адкрываем кожны год новыя юныя таленты. Я ведаю, што і мае калегі пра гэта б сказалі. І мы, горад Мінск, праводзім некалькі такіх творчых конкурсаў, адкрываем юныя таленты і не проста адкрываем, працуем з імі, дапамагаем публікацыі іх твораў, выданню кніг. І нават, як я кажу, за руку паступова вядзем у Саюз пісьменнікаў Беларусі, але самых таленавітых, самых яркіх. І на наше шчасце такія таленты ёсць, адкрываюцца. І яны дастаткова, я лічу, што дастаткова. У нас кожны год мы адкрываем до 20-30 новых такіх добрых, цікавых талентаў, юных старшакласнікаў, студэнтаў, з якімі варта працаваць. Іншы раз я кажу, не абавязкова ім становіцца вялікімі прафесіяналамі. Галоўнае, што яны твораць, яны ствараюць сваю душу, яны надаюць увагу літаратуры і пойдуць працаваць з любоўю да слова, да нашай Беларусі. Я хочу дополнить слова коллеги, что в каждой области, в каждой областной писательской организации проводятся многочисленные конкурсы. Вот в нашей Витебской области сегодня только 6-й месяц, а мы уже провели 5 конкурсов. Из них 2 вместе с БРСМ, с нашей областной организацией «Союз молодежи белорусский». И вот который провели сейчас уже 2-й конкурс, мы буквально позавчера только подвели итоги, а конкурс мы проводили совместно с Россией, со Смоленском. И к нам приезжали литераторы из Смоленска и победители конкурса «Молодежь», и сталые литераторы, работники не только искусства и культуры, но и образования, университета, кандидаты наук филологических, профессора и с нашей стороны, с Витебского нашего университета, и со Смоленска. Это было очень потрясающий конкурс, на котором выступали мы все у памятника Пушкина, потому что это как раз
проходила в день рождения Пушкина 6 июня. И еще у нас вот ожидается конкурс, который сейчас готовится, набирает силу. Это фестиваль молодежной поэзии «Центр Европы», который проходит у нас каждый год. И проводится он в Полоцке. И приезжают туда, и приедут снова поэты из России, Украины, Молдавии, Абхазии, Грузии, Болгарии, Черногории. Очень широко представлены, ну, конечно же, наши все области, все абсолютно, и Гродненская, и Брестская, и Могилевская, и Минская. И конкурс всегда проходит очень ярко, мощно. В этом году он как раз совпадает с праздником города в Полоцке. Так что я приглашаю всех сегодняшних и поэтов, и зрителей на наш фестиваль «Центр Европы». И я знаю, что и в других областях проходит очень много интересных форм работы с молодежью по воспитанию любви к книге, по привитию любви к поэзии и к высокому слову. Скажите, а краезнаўству надаецца ўвага? Конечно, у нас очень много писателей, которые занимаются именно вот краеведением. Один из них, Улютенко Виктор, это врач из Шумилина. Вы не представляете, какие он просто подвиги совершает. Он буквально оползал все болота, поля, дороги, леса Шумилинщины, сделал фотографии валунов, камней, собрал легенды о них, более 150 легенд, о названии, о возникновении, о том, какое значение имеет камень для каждой местности. И издал за собственный счет. Он издал 3 книги, которые сегодня уже объединены в трилогию «Валуны родной сторонки», которая, все 3 книги иллюстрированы его собственными фотографиями. И надо сказать, что это, хотя и проза, но это, по сути дела, поэзия в прозе, потому что он воспевает родной край, а валуны, вы же понимаете, что такое камни. Это камни-свидетели веков. Вот они и говорят. Я хочу сказать, что Союз письменников Беларуси мае творчыя договоры пагадненні аб супрацоўніцтве больш як 40 творчымі саюзамі самых розных краін. І гэтыя пагадненні напаўняюцца таким выдатным зместам. Это обмен делегациями, прием делегаций у нас Союз письменников Беларуси. Это суместное выдание, это взаимопереклады. Тому такая великая творчая работа проводится в этом плане аднаўлення тых выдатных стасункаў, сувязяў творчых, якія былі ў свой час, яшчэ ў савецкі час, і паміж рэспублікамі, і паміж творчымі саюзамі многіх пісьменнікаў далёкага замежжа. Я прыехала з Гродна упершыню на такім фестывалі, хаця Маладзечна для мяне не чужы горад, таму што я тут вучылася ў музычным вучылішчы, скончыла яго. Тут напаткала сваё каханне, і цяпер разам з мужам мы напісалі шмат вершаў, песняў. І от адну з іх я сёння на фестывалі на нашым свяце паэзіі песні выканала. Гэта песня пра Маладзечна, пра зялёны гарадок. У маёй творчасці, як я ўжо прааналізавала з гадамі, з часам, 2 асноўныя тэмы паэзіі маёй. Гэта тэма радзімы, вялікай малой, і тэма кахання. Таму для мяне гэта мой год. Я думаю, што я і кніжку складу новую, і напішу шмат вершаў і песень. Моя маленькая радзіма, па ланцужках тваіх дарог я столькі боцікаў схадзіла, без ашуканстваў і трывог. Ах, як цябе мне не хапала на тых спякотных астравах, хоць акіян шаптаў ласкава мне пра каханне па начах, хоць лёгкі ветрык думкі гушкаў, яны упартыя усё ж ляцелі стомленую птушкай у край, дзе снег, у край, дзе дождж. Моя маленькая радзіма, заўсёды сэрцам я з табой, і ні адно з сусветных дзіваў не затуманіць вобраз твой. Калі я ехала ў Маладзечна, вот з Мінска да Вязанкі склала верш, прысвечаны Маладзечна. Вечным горадам лічыўся Рым спрадвечна, але я сакрэт адкрыю вам. Вечны горад — гэта Маладзечна, дзе не цесна песням і сябрам.
тут паэзія знайшла сабе прапіску. Чэрвеньскі свой ладзіць фестываль. З далёкіх пуцявін, з блізку едуць творцы на адметны баль. І няма людзей тут выпадковых. Гавары, паэт, музыка, грай, беларускай песняю і словам услаўляем свой радзімы край. Дзякуй за такі верш. Дзякую вам вялікі. Я таксама першы раз у гэтым годзе на такім мерапрыемстве. І давайте трошкі паразважаем філасофскі. Так, што мы сёння бачылі, што мы сёння малі на самой справе. Мы малі такі сінтэз, вельмі прыгожы, вельмі добрый сінтэз слова і музыкі. Слова і музыкі, літаратурна-музыкальная сустрэча, аб'ёмная, значная сустрэча. У пачатку было слова, так жа? Таму і ўсё пачынаецца са слова. Уласна, я лічу, што верш у чыстым выглядзе – гэта таксама музыка. Калі ў вершы няма ўнутранай музыкі, ўнутранай мелодыкі, і людзі чуюць, і людзі на гэта рэагуюць, і гэта ім падабаецца. Таму я пазволю сабе прачытаць вось такое ж філасофскае разважанне, чаму, што і як. Я падрыхтаваў ужо зборнік на выдавецтве, ён так называецца «Песня роднай зямлі». Таксама прадаўжаючы вашу тэму, у мяне две пазіцыі асноўных. Гэта радзіма і Бог у паэзіі. І таму зборнік я назваў «Песня роднай зямлі». Дзе цябе адшукаць? Песня роднай зямлі, каб табою імкнуцца да Бога. У далёкіх кутках, дзе вы жыць пачалі, на занесеных часам разлогах. Як цябе распазнаць, песня роднай зямлі, сярод мноства мелодый яскравых? Вам падкажуць званы, што ад сэрца прыйшлі, ад падмуркаў духоўныя славы. Як запомніць цябе песня роднай зямлі, каб спатоліць спаткання патрэбу? А ці можна забыць аб радзіме, калі вы душой яе сталі і хлебам? Беражыце мелодыю песні тае, каб нідзе пра яе не забыцца, як бацькоўскую веру, што сілы дае, як ад вечнага сэнсу крыніцу. Вось я адказаў на гэта пытанне, чаму гэта адзінства. Песня і слова, музыка і слова – это адзінства. І толькі калі гэта адзінства атрымаецца, будзе штосьці сапраўднае. Вось у вашых вершах адчуваецца не толькі пачуцце, але і жыццёвы вопыт. Як вы лічыце, што сёння фарміруе вось густ літаратурны? Я вам скажу, што па Магілёўшчыне наша суполка літаратурная – гэта, наверное, самая значная, самая найважная частка літаратурнай дзейнасці Магілёўшчыны у фарміраванні светапогляду маладых людзей. У всякім разе мы імкнемся, каб так было. І ўся наша работа, ўся наша арганізацыйная работа, і тое, што мы конкурсы праводзім і сустрэчы праводзім, мэта – это тое, што вы сказалі. Фарміраванне густу, фарміраванне чалавека новага пакалення, у якога не будзе вось гэтых аднахвілінных ценнасцяў, а будзе нешта вечнае, нешта значнае. А гэта тыя асноўныя ідэі, тыя асноўныя ценнасці, на якіх мы выраслі, наша пакаленне. Я лічу, іх трэба вяртаць у грамадства. Объявлен этот год президентом для того, чтобы мобилизовать всех белорусов, не только здесь, у нас в Беларуси, а во всем мире, чтобы они обратили внимание на те места, где они родились. Много есть и богатых белорусов, которые могли бы внести инвестиции в свою малую родину. Есть много поэтов, сценаристов, которые бы могли написать прекрасные песни и снять в нашей прекрасной Беларуси. Я хочу прочитать на эту тему стихотворение. Вот Михаил Павлович сказал, что деревня то в целом она возрождается, но если брать в частности, то отдельные деревни и вымирают. Вот 2 дома, 3 осталось дома. Поэтому мое стихотворение, оно направлено к тем людям, которые жили вот именно в маленьких деревеньках, так как жил в такой же деревне в Хотимском районе и я. Будто было все недавно, по тебе душа болит. Старый дом, резные ставни, время лечит, жаль летит. С тихой грустью вспоминаю куст сирени за рекой. Кто хранит, теперь не знаю, малый родины покой. Только аист белый кружит над просторами полей.
Ветер северный разносит пух отцовских тополей. Возродим землю святую, расцветут сады на ней, и гордиться будем снова малой родиной своей. На заканчэнне такое прачытаць верш, які можа нават падагульніць нашу размову і нашу любоў да нас, беларусаў, да сваёй беларускай зямлі. Верш называецца «Але». Моя цудоўная старонка і ў найлепшыя часы спяваюць звонка жаваронкі, звеняць у полі каласы, але бягуць, вядуць сцяжынкі лугамі поўнымі расы, і на вясёлыя дажынкі свярбяць далоні і насы, але грыбоў і яблык нізка пад сонцам млее на цвічку, але майструе дзед калыску доўгачаканаму ўнучку, і дзівіць зорная сінеча, і прахалода поўных рэк, і кожны дзень, і кожны вечар запомніць хочацца навек. Для суму знойдуцца прычыны і ў найлепшыя часы, але вясковыя жанчыны ткуць залатыя паясы, але жывуць яшчэ прымусы, каб госці елі і пілі, а гэта значыць, беларусы стаяць трывала на зямлі. Безумоўна ж, тэма радзімы жыла, жыве і будзе жыць, як у творчасці паэтаў, так і пісьменнікаў, і ўсе мы нашчадкі гэтых твораў, песень і думак. Гэта была адкрытая тэма. Да сустрэчы.